Смилуйся надо мною и откажи мне. Про Тебе кажа мое серце, шукайте Его на обличчя. О, пробудися, поднимися з мертвых, созидать Тебе Христос. О, пробудися, поднимися з мертвых, созидать Тебе Христос. Нехавая меня обличья Твоего, Пане, слуги Своего не откидаю в гневе. Ты моя дорога, не откидай меня, и не покинь меня, Боже мой, спался. О, пробудися, поднимися з мертвых, созидать Тебе Христос. О, пробудися, поднимися з мертвых, созидать Тебе Христос. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас на сьогоднішній святої мші у п'ятую неділю Великого посту. Як ми з вами зауважили, час вельми хутко ляціць, і вось-вось яшчэ 2 тижні, і ми будемо з вами святкаваць у воскрешенні нашого Збавителя. Гэтую святую мшу я ахвярую за ўсіх вас, за парафіянаў парафіі святого Казіміра, за ўсіх, хто ходзіць у гэты цудоўны касцёл, хто з'яўляецца часткай вось гэтай прыгожай супольнасці жывых камянёў. Таксама маем рэкалекцыі. Сёння апошні 3-й дзень. Будзьма жа адкрытымі, уважлівымі на Слова Божие, каб яно спрацавала і нас з вами перамяняла. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы годна маглі скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змилуется над нами Бог усемагутны, и, отпустивши нам грахи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Просим Тебе, Пане наш Божа, да поможи нам жить у той любови, якою полюбил нас Твой Сын Иисус Христос.
отдавший себе за нас на смерть крыжовую, яки с тобою живи, володарить у едности Духа Святого, Бог празу все веки вечные. Читання з книги пророка Езекіля. Так каже пан Бог: «Вось я открою могилы ваши, и выведу вас, народ мой, з могил ваших, и приведу вас у землю Израиля. И доведаетеся, что я, пан ваш, коли открою могилы ваши, и выведу вас, народе мой, з могил ваших, и удыхну у вас дух мой, и учиню, что будете жить и спочивать на земле вашей, и доведаетеся, что я, пан, сказал и зрабіў гэта, кажа пан». Гэта Слово Божие. У Пана милосердность и откупление. У Пана милосердность и откупление. С глыбини я кличу Тебе, Пане, Пане, почуй мой голос. Няхай Твои уши почуют голос моих молитваў. У Пана милосердность и откупление. Коли Ты, Пане, будешь зважать на беззаконні, кто ж вытрывае, Пане, але у Тебе пробачение, каб боялися Тебе. У Пана милосердность и откупление. Сподяюся на Пана, сподяется душа моя на Яго слово. Душа моя чакае Пана, больше, чем варта світання. У Пана милосердность и откупление, больше, чем варта світання. Няхай Израиль чакае Пана, бо у Пана милосердность и щодрое у Яго откупление. Ён откупить Израиль от усіх беззаконняў ягоных. У Пана милосердность и откупление. Читание послания святого апостола Павла до римлянаў. Браты, тыя ж, хто поступая паводле цела, Богу дагадзіць не могуць. Вы ж не ў целе, але ў духу, калі толькі Дух Божы жыве ў вас. Калі ж хто Духа Христовага не мае, той не належыць яму. Калі ж у вас Христус, то тело мертвое за граху, а дух мае жыццё дзеля справядлівасці.
калі дух таго, хто воскресіў з мёртвых Езуса, жыве ў вас, то той, хто воскресіў Христа з мёртвых, ажывіць і вашыя смяротныя целы духам сваім, і які жыве ў вас. Гэта Слова Божае. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие. Я воскресенье и життя, кажа Пан, хто вірить в мене, не помре ніколи. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тобі, Пане. У той час сестры послали сказать Иисусу: «Пане, той, кого ты любишь, хворы». Пачуўшы гэта, Иисус сказаў: «Гэтая хвароба не вядзе да смерти, але да славы Божай, каб Сын Чалавечы праславіўся праз яе». Иисус жа любіў Марту, яе сястру і Лазара. Пачуўшы, што той хварэе, заставаўся 2 дні на тым месцы, дзе знаходзіўся. Пасля гэтага сказаў вучням: «Пойдзем зноў у Юдэю». Прыйшоўшы, Езус даведаўся, што Лазар ужо 4 дні у магіле. Калі Марта пачула, што ідзе Езус, яна выйшла яму насустрач, а Марыя сядзела дома. Тады Марта сказала Езусу: «Пане, калі б ты быў тут, не памёр бы брат мой. Але і цяпер ведаю, што аб чым бы ты не папрасіў Бога, Бог дасць табе». Езус сказаў ёй: «Уваскрэсне брат твой». Марта сказала яму: «Я ведаю, што уваскрэсне падчас уваскрасення ў апошні дзень». Езус сказаў ёй: «Я уваскрасенне і жыццё. Хто верыць у мяне, калі нават і памрэ, будзе жыць. А кожны, хто верыць у мяне, не памрэ ніколі. Ці верыш ты ў гэта?» Яна адказала яму: «Так, пане, я веру, што ты Месія, Сын Божий, які павінен быў прыйсці ў свет». Езус глыбока ўзрушыўся і ўсхваляваўся, ды сказаў: «Дзе вы паклалі яго?» Адказалі яму: «Пане, ідзі паглядзі». Езус заплакаў. Юдэі ж казалі: «Глядзі, як ён любіў яго». А некаторыя з іх сказалі: «Ці не мог ён, які адкрыў вочы сляпому, зрабіць, каб і гэта не памёр?» Езус жа, ізноў глыбока ўзрушаны, ідзе да магілы. Была ж гэта пячора, і камень ляжаў на ёй. Езус кажа: «Адсуньце камень». Сястра памерлага Марта кажа яму: «Пане, ужо смярдзіць, бо 4-й дзень як памёр». Езус кажа ёй: «Ці не казаў я табе, што калі будзеш верыць, убачыш славу Божую?» Тады адсунулі камень, а Езус узняў вочы і сказаў: «Ойча, дзякую табе, што ты пачуў мяне. Я ведаў, што ты заўсёды чуеш мяне». Але сказаў дзеля натоўпу, які стаіць вакол, каб паверылі, што ты паслаў мяне. І сказаўшы гэта, крыкнуў моцным голасам: «Лазар, выйдзі вонкі». І выйшаў памерлы з нагамі і рукамі, абвязаны палатном, а твар ягоны быў абвязаны хусткаю.
Езус скажа ім: «Развяжыце яго і дазвольце яму хадзіць». Тады многія з юдэяў, якія прыйшлі да Марыі і бачылі, што ўчыніў Езус, паверылі ў яго. Гэта слова Пана. Дарагія браты і сёстры, напэўна, ўжо мы думаем, кожны з нас думае, як жа будзем святкаваць Вялікдзень, якія будзем стравы рабіць, трэба ў магазин схадзіць, купіць тое, купіць гэта, якія падарункі каму падарыць, праўда? Зараз 2 тыдні то праляціць. А ведаеце, што Вялікдзень, Пасха – гэта найважнейшае свята хрысціянства, гэта свята над святамі. Бо смерць была пераможана. Христос перамог грэх, Ён перамог смерць. Смерць з'яўляецца наступствам граху. Адам і Ева саграшылі, адпаведна, ўсё. Прыйшла смерць у гэты свет. А слаўнае ўваскрасенне з мёртвых з'яўляецца доказам таго, што Бог прыняў крыжовую ахвяру свайго Сына за ўсіх нас. Хачу звярнуць нашу ўвагу на той жаласны стан чалавецтва, які быў да прыходу Хрыста, асабліва ў язычнікаў. А язычнікі жылі, як нам кажа Біблія, у цені смяротнай. Яны вельмі баяліся смерці і ведалі, што ёсць нейкае пекла, ёсць нейкі агонь, што мы туды пападзем. Была у людзей мара пра неўміручасць, каб жыць вечна. Яна прыцягвала гэта мара нават язычнікаў. І вось пра гэта сведчыць хіба найстаражытнейшы твор чалавецтва, который захаваўся фрагментарна, который называецца, ён быў напісаны яшчэ клінапісам. А дзе быў клінапіс? У якой краіне? Бабілон. Міжрэчча знакамітае. Это называется эпос пра Гільгамеша. Чулі такое хто? Такое існуе. І я вось хачу зацытаваць адзін з фрагментаў. Паслухайце. Смерць яго сябра Энкіду ускалыхнула Гільгамеша. Ад гора ён уцякае ў пустыню, тужыць па сябру, яго адчай велізарны. Гільгамеш упершыню разумее, што ён смяротны, і усведамляе, што смерць – гэта лёс усіх людзей. У выніку сваіх вандровак Гільгамеш апынаецца на востраве шчаслівых, дзе жыве Утнапіштым, адзіны з усіх людзей, які стаў неўміручым. Гільгамеш хоча зразумець, як гэта ўдалося Утнапіштыму. І той распавядае гісторыю сусветнага патопу, пасля якога ён застаўся адзіным выжыўшым. Жонка Утнапіштыма, пашкадаваўшы героя, угаварыла мужа зрабіць яму на развітанне падарунак. Гільгамешу апавядаюць пра кветку вечнай маладосці, якую вельмі цяжка знайсці. Вось бы нам такую кветку знайсці ўсім. Яму ўдаецца яе знайсці, але не паспявае яе з'есці. Бо трэба было з'есці, і адразу зносіцца маладым. І калі ён вырашыў выкупацца, пайсці пакупацца, там некае возера было, то востраў, то мора ўвогуле. Змяя падпаўзае і гэту кветку з'ядае, скідывае сваю скуру і становіцца вечна маладой. Хіба гэты Гільгамеш, які знайшоў кветку вечнага шчасця, не падобны да недастаткова жарлівых хрысціянаў? Хіба мы з вамі не купаемся, які ён у асалодах гэтага свету? Каб ён не пайшоў бы купацца ў гэту ваду, ён бы кветку з'еў ранейшую змей, і ўсё. І быў бы вечна малады, вечна жывы. А так захацелася пакупацца ў вадзе.
Дзякуючы нашым грахам, змей працягвае жыць, дзейнічаць і амалоджвацца на працягу ўсёй гісторыі чалавецтва. Гэты эпас сапраўды мае вельмі глыбокі сэнс. Мы, хрысціяне, которые жывем цяпер у поўнай яснасці, ведаем, што смерць з'яўляецца толькі канцом цялеснага жыцця, зямнога жыцця. А душа не памрэ ніколі. Яна вечная і калісьці зноў злучыцца з воскрослым целам. Чытаем мы у апостола Паўла: «Як у Адаме ўсе паміраюць, так і ў Хрысце усе будуць ажыўлены. Кожны ў свой час. Першы Христус, потым тыя, хто належыць Христу падчас ягонага прыцця». Мы з вамі знайшлі кветку неўміручасці. Ведаеце, пра каго я гавару? Хто гэта кветка? Ну, хто? Правільна, гэта Езус. Это Езус Христус, которого мы з вами вельмі любім, вельмі шануем і яму верым. Мы пакліканыя калісьці ўваскрэснуць і прыняць гэтае праслаўленае, адухоўленае цела. Але, на жаль, дазваляем змяі з'есці кветку гэту. Даём грахам памнажацца і развівацца. І тады мы можам не ўваскрэснуць для вечнай славы, а можам ўваскрэснуць толькі да вечнай кары. Сённяшняя гісторыя з Евангелія, яна вось ужо перад самым Вялікаднем яна нам даецца, каб мы ўжо пачыналі гаварыць, разважаць пра ўваскрашэнне. Езус ішоў у Юдэю. Па дарозе у Єрусалім ён наведаў дом Марыі і Марты, дзе быў захварэў і памёр іхні брат Лазар. Але Езус што ім сказаў? Гэтая хвароба не вядзе да смерці, але да славы Божай, каб Сын Божы праз яе праславіўся. Гэта значыць, што перамогу над смерцю, іначай, можа, праз перамогу над смерцю будзе аб'яўлена слава Божая. Езус ведаў, што ён памрэ, але ж я ж яго васкрашу, ён ведаў, што ён робіць. А паколькі гэта здзейсніць Езус, то ён будзе праслаўлены як Сын Божы. Акрамя таго, будучае дараванне жыцця прадвяшчае тое праслаўленне Езуса, якое здзейсніцца праз ягоную крыжовую смерць. Езус сказаў, што наш сябар Лазар заснуў, я іду яго разбудзіць. Вучні падумалі, ну, калі ён спіць, значыць, паправіцца. Спаць – гэта такі эўфемізм. Альбо ён хворы пры смерці, альбо ўжо памёр. І вось калі спіць, значыць, ужо альбо горш будзе, альбо лепш. Езус сказаў адкрыта сваім вучням: «Лазар памёр, і я вельмі за вас рады, што мяне не было там, каб вы хутчэй паверылі. Яму ж дакаралі, вот каб ты быў тут у нас, ён бы не памёр, жыў бы далей. А ён не. Ён пачакаў, каб ён памёр, каб потым гэтыя ўсе вучні паверылі. Ён ведае пра смерць Лазара. Для яго гэта смерць часовая. Таму ён можа сказаць, што радуецца. Яна дасць магчымасць выявіцца Божай славе і яго уласнай славе. Кожны знак Езуса сведчыць пра яго непарыўную сувязь з Айцом і умацоўвае веру вучняў. Вучні гэта хто? Гэта апосталы тыя. І мы з вамі сёння ўсе. Мы з вамі з'яўляемся сведкамі гэтай падзеі. Вучні яшчэ не могуць уявіць будучага уваскрасення свайго настаўніка. І таму ўваскрашэнне Лазара – гэта такое папярэджванне для іх. Езус кажа ім усім: «Пойдзем жа да яго,
Бачыце, ён гаворыць так, як бы пра жывога чалавека. Як і ў выпадку з іншымі вялікімі цудамі Езуса, умовы для цуду самыя безнадзейныя. Ён ужо ў магіле ляжыць, там ужо і цела пачынае раскладацца. А ўспомнім паралізаванага пры купальні сіламскай. 38 гадоў хварэў і чакаў невядома чаго, хто нехта яго ваду апусціць. А сляпы, который быў ад нараджэння. Так і тут. Марта своим высказыванием, своей фразой, что «я ведаю про воскрешение», она вызнае веру Израиля. Падчас воскресення у апошні дзень ведаю, што Лазар воскрэсне. Гэтая вера была ўжо ў той час вельмі шырока распаўсюджана у народзе, нават у малітву ўвайшла і на яўрэйскія. Марта вызнае веру ў тое, што ў новым свеце усе паўстануць на суд Божы, каб атрымаць жыццё вечнае альбо вечную пагібель. Але яна яшчэ не разумее, што ў яе дом прыйшло святло і жыццё. Яна да канца гэтага не разумее. І вось тут падае фраза нашага боскага настаўніка, которую кожны з нас тут прысутны павінен памятаць. Езус сказаў: «Я у воскресенне і жыццё». Калі ён называе сябе ў воскресеннем, гэта значыць, што тое, што адносілася да апошніх часоў, ужо прысутнічае тут і цяпер, у ягонай асобе. Новае жыццё немагчымае без Езуса. Там, дзе ён, там і ў воскресенне і жыццё. Пан Езус, ён само жыццё, вечнае жыццё, найвялікшы Божы дар, які перамагае фізічную смерць. Ён не адмаўляе веру Марты у будучае воскресенне, але пашырае яе разуменне. Каралеўства Божае ўжо тут. І вось мы з вамі цяпер на святой імшы. З намі Езус. Зараз прыйдзе на алтар. Сам жывы пан Езус. І вось мы, калі прысутнічаем, мы дакранаемся да гэтага вечнага жыцця. Мы атрымліваем задатак вечнага жыцця. Той, хто верыць у мяне, нават калі памрэ, будзе жыць. Фізічная смерць наступіць для кожнага з нас, раней ці пазней. Але адносіны з Богам, створаныя верай, перажываюць смерць. Марта адказвае: «Так, пане, я веру, што ты Месія, што ты Сын Божий, той, хто павінен прыйсці ў свет». І вось заўважце, Марта назвала 3 месіянскія тытулы Езуса. Месія, Христос, памазанік, Сын Божий і той, хто павінен прыйсці ў свет. Уяўляеце, яна ўжо такая звычайная жанчына гэта вызнала. Значыць, вера яе ўсё расце, расце, расце. Гэтае вызнанне яе нагадвае хросную формулу першага касцёла. І цікава што ў іншых евангеліях месіянскае пасланніцтва Езуса вызнае апостол Пётр. А тут звычайная жанчына з вёскі. Звычайная такая, як усе. Яшчэ хацеў бы звярнуць вашу увагу на такія словы «Езус заплакаў». Бог заплакаў. Это вельмі важна. Як ужо можна здагадацца, гэтыя эмоцыі Езуса былі выкліканы гневам на нявер'е людзей. Там, у доме Марты і Марыі, прысутнічала многа людзей. Самі ж ведаеце, калі хтосьці памірае, людзі прыходзяць, каб развітацца. Так было і ў той час. Прыходзілі як звычайныя людзі, так і всякія там, фарысеі прыходзілі, кніжнікі прыходзілі, каб выканаць
традыцыі. У нас бывае, што, не ведаеце, у маладзежні такое ёсць плачкі. У Валожыне яшчэ плачка адна ёсць. Плача сядзіць усё. І там усе арендуюць на пахаванні. Прыгожа ўсё это, конечно. Вельмі так душэўна. Але зноў жа гэта традыцыя. Трэба паплакаць. Так і гэтае прыходзіць. Трэба паплакаць, трэба выказаць скруху. І Езус плача не над Лазарам, што ён памёр. Ён яго васкрасіць. Ён плача над няверым гэтых людзей. Яны проста прыйшлі з халоднымі сэрцамі, паглядзелі, пастаялі, паспачувалі і паедуць далей. Вернуцца дадому. Езус аплакаваў іх саміх. Хаця яны думалі, што ой, плача над Лазарам, але каб ён прыйшоў, бы не памёр. Ён ведаў, што робіць. Ён плача над іхнім бязвер'ем. Яшчэ больш узрушаны, Езус кажа: «Адземце, пакажыце, дзе ён ляжыць. Адсуньце камень, адкаціце камень». І Марта зноў жа: «Пане, ён жа смярдзіць, як мы яго адсунем тут?» Езус на яе паглядзеў: «Ты ж толькі што веру вызнала». Значыць, не зразумела да канца словы Езуса, што я ў васкрасенне жыццё. «Ці не казаў я табе, калі будзеш верыць, убачыш славу Божую». Ён збіраецца паказаць на самой справе, што казаў пра сябе. У васкрашэнне Лазара стане правобразам яго ўласнага ўваскрасення, у якім слава Божая адкрыецца цалкам. Камень адкацілі, і Езус громка сказаў: «Лазар, выйдзі вонкі». Як быццам будзе спячага. А некалькі раздзелаў раней, калі чытаць Евангелие ад Яна, там ёсць такія словы: «Наступае гадзіна, калі ўсе, хто ў магілах, пачуюць ягоны голас, пачуюць голас Божы». І вось Лазар быў першы, хто пачуў голас Божы і выйшаў з магілы. Ён выйшаў. Які ён быў? Замотаны, як мумія, ў гэтыя ўсе, што там было? Пахавальнае палотнішча, рукі, ногі звязаны, галава была завязана. Гэта не проста так. Гэта знак таго, што другі раз Лазар зноў памрэ, як усе людзі. І сапраўды, праз 30 гадоў, ён яшчэ пражыў 30 гадоў, стаў біскупам на Кіпры і памёр у 63 годзе. То есть Езус яму даў жыццё яшчэ на 30 гадоў, каб выканаў сваю місію. Многія з тых, хто прыйшоў да Марыі і ўбачыў тое, што ён зрабіў, паверылі ў яго. Ён маліўся аб тым, каб людзі, якія стануць сведкамі цуду, паверылі. Уваскрасенне цела азначае не проста вяртанне да ранейшага стану жыцця, як гэта адбылося з Лазарам. Уваскрослае цела, якое яно? Яно праслаўленае, яно адухоўленае. Яно ўжо не можа пакутаваць і памерці. Яно не мае патрэбы ў ежы і піцці. Толькі каб падкрэсліць гэта, успомнім, што зрабіў Езус пасля свайго васкрасення. Няверны Тамаш, што зрабіў? Пальцы ўклаў у раны, каб ты паверыў. Як вучні рыбу лавілі пасля, пахавалі Езуса, все, вучні там где-то разышліся трошки, рыбу лавілі. Паявіўся Езус: «Хадземце, будзем есці». Еў перад імі рыбу, як жывы чалавек. Тым не менш, ужо, калі мы воскреснем з вами, мы ўжо не будзем есці рыбу. Нам ужо не трэба будзе нічого есці. Праслаўленае цела не падпарадкоўваецца законам прасторы. Можа ўвайсці ў памяшканне праз замкнёныя дзверы. Езус такое рабіў. Перамяшчацца з аднаго месца ў другое. Як жа цікава, калі як моцна людзі жадаюць і стараюцца пазбегнуць усеагульнага закона смерці. Яшчэ адно выражэнне глыбокай мары чалавека пра неўміручасць – гэта крыпты. У Беларусі самая знакамітая крыпта дзе знаходзіцца? У Нясвіжы, пад касцёлам.
радзівілы пахаваныя. Вось. Ну, там усё это ў трунах, там не відаць гэтых парэштак цел, касцей. А вось у Палерма, у сталіцы Сіцыліі, ёсць касцёл братоў капуцынаў. І там ёсць крыпта, катакомбы. Гэта пахавальныя катакомбы, у якіх у адкрытым выглядзе спачываюць парэшткі больш як 8000 чалавек. Гэта была мясцовая эліта, знакамітыя грамадзяне, духавенства, арыстакраты, прадстаўнікі розных прафесій. Вот яны проста вісяць, ляжаць, прыходзь глядзі. Асаблівасць гэтых катакомбаў у тым, што глеба і атмасфера ў іх перашкаджаюць раскладанню целаў. А некаторыя целы вельмі добра захаваліся, бо іх яшчэ набальзамавалі, а некаторыя былі часткова скелетызаваныя. Калі наведвальнік глядзіць на ўсіх гэтых людзей, якія яшчэ нядаўна жылі, рухаліся, любілі, плакалі, сварыліся, яму спачатку вельмі цікава, але з часам яго ахоплівае пэўнае непрыемнае пачуццё. Хто з гэтых мумій уваскрэсне для слаўнага жыцця з Христом, а хто ва ўваскрасенне асуджэння? Тут спачывае толькі эліта. Заўважце, толькі эліта. Вельможы. Такім людзям Бог даў найбольш. І адпаведна таму, каму больш даецца, тады што? Больш спрашваюць, правда? Больш чалавек тады дае справаздачу. Все-таки лепей быць такім маленькім, нязначным, каму менш дано, правда? Не трэба будзе адказваць. У любым выпадку гэтыя шчасліўчыкі катакомбаў не набылі той неўміручасці, да якой імкнецца набожная душа. Але жыць з Богам вось што даступна ўсім жадаючым і гарантуе нам шчасце душы пасля смерці і ўваскрасення да праслаўлення пры ўваскрашэнні цела. Праз 2 тыдні мы з вами будзем радавацца ўваскрасенню Хрыста. Мы будзем святкаваць найважнейшую праўду і таямніцу нашай веры. Я жадаю ўсім вам, каб, знайшоўшы Езуса Хрыста, кветку неўміручасці, мы яго не страцілі. Вот, пані, кожная жанчына любіць, калі дорыць кветкі. Падорыць вам кветку, то вы з ёй робіце? Паставіце ў ваду, калі то ў гаршку, то падліваеце, каб не засохла. І глядзіце, якая яна прыгожая. І перажываеце, калі ўжо кветка завяне, трэба выкідаваць. Праўда? Шкода выкідаваць кветку. Вот так і з Езусам. Нашы грахі могуць эту кветку ад нас адарваць. І будзем мы зноў, як той Гільгамеш, шукаць, ці знойдзем мы. Дык вось любіце Бога, любіце Езуса Хрыста, Яму служыце і ў Яго верце. Памятайце, што Ён гарант нашага вечнага жыцця і ўваскрасення. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру у адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, Дзевы Марыі,
і стаўся чалавекам. Крыжаваны за нас пры понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валатарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пахвале і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амин. Да Бога, які праз святы хрост адрадзіў нас і паклікаў да вечнага жыцця, узнясём нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб у Богу яны чэрпалі сілы і заўсёды адстойвалі справядлівасць і праўду. Цябе просім. Молімся за людзей, якія адышлі ад касцёла, каб яны не трапілі ў сеці злога духа і атрымалі ласку на вяртанне. Цябе просім. Молімся за народы свету, каб на шляху да лепшай будучыні яны кіраваліся святлом Божай праўды, запісанай у Евангелі. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія ў бліжэйшы час прымуць сакрамент хросту, каб на працягу ўсяго жыцця яны заставаліся верныя Хрысту і Касцёлу. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб яны вытрывалі ў еднасці, да якой паклікаў іх Езус Христус. Цябе просім. Молімся аб здароўі, Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай для Паўла, Рэгіны, Паўла і Ванды. Цябе просім. Молімся таксама аб жыцці вечным для памерлага Франца. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы ахвотна слухалі Слова Божае і трывалі ў малітве. Цябе просім. Усемагутны Божа, Ты даў нам жыццё і няспынна спасылаеш нам Твае ласкі. Учыні, просім, каб мы з удзячнасцю прымалі Твае дары і дзяліліся імі з бліжнімі. Праз Хрыста, Пана нашага.
Моліцеся, браты і сёстры, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Выслухай нас, усемагутны Божа, і сілаю гэтай ахвяры ачысці Тваіх верных, якіх прывёў да пазнання хрысціянскай веры, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавена, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны і Божа, праз Христа Пана нашага. Ён, як сапраўдны чалавек, аплакував свайго сябра Лазара, а як Бог і валадар життя, уваскрасіў яго з магілы. Ён вияўляе міласэрнасць да ўсіх людзей і праз велікодныя сакраменты вядзе нас да новага жыцця. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа покорно молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, благословіў
і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прыме яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі. Найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святым Францішкам і святым Паўлам першым пустэльнікам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў владарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе вяки вечные. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою.
чакали исполнения счастливой надеи и прыстя збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные». Супокой Пана, няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи і світу, а дари нас супокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты пайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Ось варальний
Молимся. Просім Цябе, всемагутны Божа, каб мы заўсёды былі жывымі членамі Христа, цела і кроў якога прымаем, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Паслухайце яшчэ, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Перадусім, дзякую вам шчыры за прысутнасць, за кожную малітву, за ахвяру на карысць касцёла і кляштара. Асабліва дзякуем тым, хто на мінулым тыдні ў касцёле прыбіраў, хто учора таксама адгукнуўся на заклік, прыйшоў падгрэбсці ў нас каля плоту на тэрыторыі нашага касцёла. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. У нашай парафіі працягваюцца велікапосныя рэкалекцыі. Шчыра дзякуем айцу Ануфрыю Ольховіку, які сваёй паслугай дапамагае нам глыбока і змястоўна перажыць гэты святы час. На гэтым тыдні нас чакаюць наступныя падзеі. Троху іх многавата, але паслухайце, калі ласка. У сераду 25 сакавіка урачыстасць звеставання пана. У нашым касцёле святыя імшы ў гэты дзень а 6:45, 8:00 і 18:00. Паводле календара нашай архідыяцэзіі і ввогуле рымскай гэтая ўрачыстасць не з'яўляецца абавязковай, бо абавязку ўдзелу ў святой імшы няма, як і няма абавязку ўстрымання ад неабавязковай працы. Але мы самі добра разумеем, што ўрачыстасць звеставання, яна вельмі важная. Мы будзем разважаць вельмі глыбокую праўду нашай веры, таму вельмі моцна запрашаем прыняць удзел у гэты дзень у святой імшы. Тым больш, што ёсць такая духоўная практыка, пра якую многія з вас ведаюць, што ў гэты дзень можна распачаць духоўнае ўстанаўленне дзіцятка, якому пагражае небяспека аборту, і памаліцца таксама за яго бацькоў. Это такая малітоўная ініцыятыва на 9 месяцаў. І як паказвае ўжо гісторыя і статыстыка, таксама ў краінах, дзе вернікі моляцца, колькасць абортаў змяншаецца. Таму вельмі заахвочваю у гэты дзень прыйсці. У чацвер, 26 сакавіка, запрашаем дарослых мужчын на мужчынскую сустрэчу, дзе зможам разам паразважаць над важнымі справамі нашай штодзённасці, напрыклад, аб тым, як будаваць камунікацыю з Богам і блізкім чалавекам. Пачатак сустрэчы а 19:00 у касцёле. У пятніцу запрашаем на набажэнствы крыжовага шляху раніцай пасля ранішняй святой імшы і ўвечары 17:15. На гэтым тыдні будзе вельмі прыгожы крыжовы шлях, які рыхтуе францішканская моладзь Тау. А пасля вячэрняй святой імшы у пятніцу мы з братамі зробім вечар канфесіяналаў, дзе будзем спавядаць усіх тых, хто не хоча адкладваць споведь на апошні час. Таму будзем спавядаць, пакуль будуць людзі. Сардэчна запрашаем скарыстацца з такой магчымасці. А ў суботу, 28 сакавіка а 10:00 запрашаем дарагіх парафіянаў на талаку, каб навесці такія вясеннія парадкі на тэрыторыі нашага касцёла, каб ужо і траўка магла спакойна расці. Таму хто зможа, будзем вельмі ўдзячныя. На працягу бліжэйшых 2 тыдняў будзем наведваць хворых нашай парафіі з удзяленнем святых сакраментаў. На мінулым тыдні мы стараліся патэлефанаваць усім, хто ёсць у нашым спісе хворых. Калі ёсць якія-небудзь новыя асобы, альбо тыя, каму не патэлефанавалі, а хто патрабуе такой паслугі, то, калі ласка, звярніцеся ў закрыстую і запішыцеся. Праз тыдзень, пальмовая нядзеля, распачнем перажываць вялікі тыдзень, цэнтральную таямніцу нашай веры, таямніцу мукі, смерці і васкрасення Езуса Хрыста. На пачатку кожнай святой імшы будзем успамінаць уваход Езуса ў Єрусалім, таксама бласлаўляць пальмы ці вербы, ці галінкі іншых дрэваў. Святая імша 10:00 і 12:00 будзе пачынацца на сцэне каля капліц, падобна як у мінулым годзе. Таксама перад кожнай нядзельнай святой імшой праз тыдзень можна будзе набыць вербы, якія рыхтуюць ужо і актыўна ўпрыгожваюць нашыя супольнасці. Таму таксама іх можна ў гэтым падтрымаць. Шчыра дзякуем усім, хто прымае ўдзел у акцыі велікапосная міласціна. Валанцёры кажуць, што ў гэтым годзе неяк трошку менш,
Але ўсё роўна ўсім вялікі дзякуй, хто прыносіць якія-небудзь прадукты харчавання ці сродкі асабістай гігіены для патрабуючых. І яшчэ ёсць такая магчымасць, каб у гэту скрыначку штосьці пакласці. Таксама, як і ў скарбонку для кветак да гробу пана. Сёння да нас завітала сястра Галена з Авянца. Яна таксама пры выхадзе з касцёла стаіць, таму можна каля яе пабачыць свечкі, якія яна робіць сваімі рукамі. Вось, таксама можна ў яе набыць, падтрымаць гэтую справу, падтрымаць сясцёр, якія ў Авянцы ахвярна служаць. За гэта таксама шчыры дзякуй. У нашай краме ёсць новыя экземпляры святога Пісання, якое захвочваем чытаць, можна пачынаючы найлепш з Новага Запавету, але захвочваем чытаць, вось, і можна там выбраць сабе такую сваю Біблію. Дзякуй вам шчыры за супольную малітву. Нешта аб'яў сёння многа, яшчэ больш ёсць, но ўсе ўжо не можам знесці, таму больш не буду гаварыць. Яшчэ раз хачу падзякаваць айцу Ануфрыю за паслугу слова, за гэтыя рэкалекцыі. Прыміце Божае благословенне. Пан з вами. Ласкавы Божа, благослови свой народ, які чакае Тваёй милосердности, і щодра дари яго усім, чаго ён натхнёны Табою прагне, праз Христа Пана нашага. Аминь. Пан з вами. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в спокое Христа. Дякуем Богу. Святый Арханёле Михале, беражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа. Будь нам абаронаю з войска нябеснага, моцай Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снують.